Градзенскія навуковыя чытанні, якія сёлета праходзяць у 11 раз, прысвяцілі 125-й гадавіне з дня нараджэння славутага земляка, песняра беларускай паэзіі Максіма Богдановича. У рамках навуковай сустрэчы прагучалі справаздачы аб творчасці паэта і яе захаванні, а таксама сучасных падыходах да вывучэння літаратуры ў школах. 11-й краязнаўчыя навуковыя чытанні і прысвечаны яны славутаму сыну беларускай зямлі Максіму Богдановичу, чалавеку, вершы і песні на яго словы гучаць больш чым на 20 мовах свету. У праекце лепшыя кнігі 20-го стагоддзя яго паэтычны зборнік «Вянок» заняў першае месца з вялікім адрывам ад астатніх, якія былі прапанованы, і ён стаў лепшым паэтам гэтага праекта. Традыцыйныя градзенскія чытанні сабралі большасць навукоўцаў і даследчыкаў, якія займаюцца вывучэннем літаратурнай спадчыны Максіма Богдановича. Алексей Пяткевич, кандыдат філалагічных навук, гэтай тэмай займаецца некалькі дзесяцігоддзяў. Перад калегамі прафесар выступіў з дакладам пра літаратурную спадчыну, што пакінуў Богданович. У мяне ракурс следы, якія застаюцца пасля вялікага мастака. Не столькі можа быць нейкія фізічныя, безумоўна, а ў нейкай меры віртуальныя следы, таму што яны небачныя, яны недзе ў духоўнай прасторы, якую паэт пакінуў, але яна засталася. Як вядома, Максім Богданович нядоўга жыў у Гродні, але да горада над Днёманам паэт часта звяртаўся ў творчасці. Да таго ж сёлета спаўняецца 125 год з дня нараджэння Богдановича. Гэтыя і многія іншыя факты ляглі ў аснову выступленняў. Дададзім, што ў рабоце канферэнцыі прынялі ўдзел мясцовыя даследчыкі літаратуры, краязнаўцы, супрацоўнікі архіваў, музеяў і бібліятэк. Гэтым колам прайшлі разважанні пра багацце матэрыяльных каштоўнасцей, якія засталіся ў спадчыну і зараз выстаўлены ў літаратурных музеях нашай краіны.